Шановні жихари города Століна і Столічини, до вас звертається полк ім'я Костуся Каліновського, білоруське військове формування у складі сил оборони України. Лукашенковські прихвостні не так давно провели військове вивчення у вашому городі, пужаючи вас нейкими незаконними узброєними формуваннями. Гэтыя люди у балаклавах, что заполонили ваш спокойный город, некалькі год тому збивали, гвалтили, калечили и забивали мирных жыхароў Республики Беларусь. Людей, якія выказали незгоду с подманом, які отбылся на выборчых участках у 2020 годе. Значная колькасць наших бойцов – это те ж беларусы, что выходили тады на мирные протесты у своих городах. У 2022 годзе выціснутыя і выгнаныя са сваёй радзімы, яны ўзялі зброю ў свае рукі, каб прыйсці на дапамогу сапраўднаму братняму ўкраінскаму народу, які стаўся ахвярай расійскай вайсковай агрэсіі. Полк Каліноўскага аб'яднаў сотні беларусаў, якія вераць, што перамога Украіны дапаможа вызваліць нашу Беларусь ад сінепалага дыктатара і нарэшце дасць магчымасць нам стаць вольнай, незалежнай краінай. Толькі разам мы зможам дасягнуць гэтай мэты. Живе Беларусь!